and I will strike down upon thee with great vengeance and furious anger. Вітайся, вы на канале Гулец, і сёння у нас у студії нарэшце першыя спробы праходжання Вядзьмара 3 з беларускай лакалізацыі. Я вам хочу казаць наконт гэтага, што ён яшчэ не дароблены цалкам, ён будзе дарабляцца паступова і зразумела, і паступова серыі сюда будуць закидывацца на канал. Вось, значыцца, што я могу вам казаць на гэты конт? Ужо увесь інтэрфейс, які тут ёсць, ён ужо перакладзены, то бок нават на геймпады кантролеры я толькі не разумею, якім чынам людзі будуць гэта выкарыстоўваць. Ну, халера яго ведае. Я думаю, ўсё ж такі гэта будзе больш папулярна больш для ПК версіі, чым на PS3, ці PS4, ці PS5 там і так далей. А ось. А так будзем рабіць першыя спробы. І насамрэч я ўжо хачу хутчэй пачаць, таму што, я насамрэч я просто абажаю Ведзьмара. І я ўжо чакаю, калі там выйдзе, па-першае, 4-я частка, а па-другое, рэмейк першый. Рэмейк першый, я думаю, ён будзе нават гучней у гульнявой прасторы, чым 4-я частка, я нават думаю так, тому што ў 4-й часткі мы уже будем гуляць по великому рахунку не за Геральда, а мы будем гуляць уже за альбо Цири, альбо там за кімсьці яшчэ. Ось, а першая частка гэта ўсё ж таки будзе пачатак усяго. Я думаю, гэта будзе прышпільна, і гэта будзе зразумела вельмі гучна у гульнявой прасторы, таму неяк так. Добре, давайте пачынаць тады уже з самого пачатку. Сюжэт і бойкі, хутчэй за ўсё навучанне. Наконт навучанняў, яны таксама не цалкам перакладзеныя, таму халера яго ведае, патрэбны яны нам ці не. Давайте там паглядзім уже. Гэта мелодыя, гэта першыя сінематікі. Фух. Аж ностальгія пробіває криху. На. Крумкаш малайчина. І зрозуміло, тут адбуваецца вайна паміж Тэмеріяй і Нільфгардам. Ой, зараз яна ім зробіць пригожа. Ай, видатно. Усё, хлопцы. Усё, хлопче. Заставайся уже там. Геральт ведае уже, куды ісці патрэбна. Нормалёва. Гэтая мелодыя, гэта штосьці штымсьці, просто ачмурэнная, Ачмурэнная гульня, ачмурэнная музыка. Без Б.
А тим часом Геральт яшчэ і спіць. Добре. Цвярдыня вядзьмароў. На рацэ Гвенлэх. Каэр Моран. Нормально так. Адпачываю. О, бля, зараз яму крыху будзе непрыемна. Блин, калі б у мяне такое было, я думаю, що у меня потом бы фобія була бы крыху. You know I don't find that amusing. Ведаеш, гэта ўжо не смешна. Я не хотела тебя веселить, только разбудить. Уже опоўдні. Ты обяцал Циры, что позаймаешься с ею. Иди, а то весь мир замужься ей своими гравюрами. Выбачайте, коли я читаю довольно-таки кепско. За мной такое бывает. Ну, я пошел. Ага, побачимся позднее. Ну, Йенніфер, як і навсюди. Нібито і стерва, а все равно кохає. Пошанцевала йому ці ні, холера його відає. Не кепський такий вигляд. Такий презентабельний. О, гэтая мелодия, сука. И Йенніфер пригожуня. Як же Ашмурена. Сардечна запрашаємо. Сардечна запрашаємо гульню Ведьмар 3, Дзікае полювання. Дякую. Ну, як бачно, перакладзена пакуль што ўсё. Що тут ёсць? Мінімапа ў правым верхнім куце. Добре. Угу. Только срэбра? Золото мне не ідзе, мог бы гэта запомніць. Якая яна дзелавая? Я тут подумал, можа Цыра пачакае яшчэ крыху? Гэта не педагагічна і неразумна. Я такі момант. Я не хочу быть разумным. Ага, вось у чым справа. Я выкупаюся, нафарбуюся, а ты акурат позамаешься і вернешься. З усіх жанчын, якіх ведаю, толькі ты фарбуешься перед каханнем. А ты іх так шмат ведаў? Ці не ўсё роўна? З кожнай заўсёды думаў толькі пра сябе. Ай, блин, выкруця! Я кепска ты выкруцился, я гляджу, а залётник. Малайчына. Так, файна, що у нас тут яшчэ? Можна штосьці даследаваць? О, адзенне. Так, чакай, я хотел не загасить. У тебя есть какие-нибудь сиденья, окромя черных и белых? Бялизна. Беспоречно. Бэс и Грэст. Вядома ж. Геральт хочет чапаць мае флаконы. Я міжволі просто не паспеваю читать, тому не звяртаць увагі. Давайте поглядим на гэты абшар. Выдатно у нас усё ж таки экіпіраваў. Нихуя себе, блядь. Просто охуеть. Я бы просто отдал бы усё, как поглядеть это в житті.
Яшчэ ў меня тут все, ну, ўсё стаіць на вышэйшых наладах, таму вы тут бачыце даволі такі някепскую картинку. Файна. Давайте уже будем идти вниз. Закешкались мы тут. Начинена. Добре. Стара ведьмар моцна спіць, а Цирі зрозумів, кудись зникла. Зрозуміло, їй надає перевагу більш практиці, чим теорії. Що? Подъем, майстер. Такие сумные уроки, что ты сам их не засынаешь. Вось холера. Я толькі прикрив очі, покуль я доробив виписки з Гулей і Альгулів. Ти дав їй гэту цеглу? Нічого дзіўного, што яна засумавала. У Івана з Бругі не самая лёгкая мова, гэта правда, зато піша грунтоўна, гэта табе не цяперашняе глупства. Што, зноў на ківачы? А я колькі разоў я казаў, не тренируйся адна, толькі мавылкі замацуеш. Адвядзі нашу спадару на ніжні двор, калі хоча пазаймацца, калі ласка. Ну штосьці ты крыху такі злы. Не сярдуй на яе, я тут не злавацца. Гэтая сапля ўсё павінна зрабіць па-свойму. За гэта ты яе любіш? Ну добра. І я не без граху. А значыць, мне яе да парадку заклікаць. Да пачвар нельга ставіцца легкадумна. Калі Цирі хоча стаць адной з нас, ёй давядзецца гэта зразумець. Пабачымся яшчэ. Няправільна. Зразумела, чаму тут сюды рвалася. Бі! Ой, дарэмна ты гэта так зрабіла. Цирі, ты не ў цырку. Піруэт. Не так, ноги. Годзе, злазь. Сальто? А як інакш? Можешь снять повязку. Яшчэ есть над чым папрацаваць, рэфлексы слабоватыя. Для ведьмара? Может быть. Думаешь, что перелекция стрыга будет тебя поддаваться в будто ведьмарских мутаций? У любом выпадку на твоем месте я бы побоялся весь мир, а больше любой стриги. Погарджать его заданием неразумно. Ой, да ну, эта книжка была страшно сумная. Я ведаю. А ты ведаешь, что это не нагода. О, прабач, я все зразумела. Больше не паўтарыцца. Вельмі спадзяюся. Весемир сказал, калі ты яшчэ раз так зробіш, я прымусь тебе з'есці міску з моўджаў. З соллю. Вось-вось, так что поводь себе нормалёво. Пойдем, позаймаемся внизу, з астатнімі. Мы побежим праз сцены? Конечно, праз сцены. Ты ў школе ведьмароў ці ў аранжарэі? Як же яны хутка, толькі калі збавалішся. Блин, як же яны хутка гавораць, я крыху не паспяваю просто. Я теперь разумею, чаму у расійскай лакалізацыі з ліпсінгам бывае не паспявала. Агушка просто сама не паспявала. Я казаў аб дыханні, дыхай ротам, у рытме крокаў. Фу. Цирі, не крыўляйся. Не, ну сапраўды. Я разумею, чаму ліпсінг там не паспяваў за словам, і атрымалось так, што
ён гаворыў крыху хутчэй, чым сам ліпсінг. А теперь разумею. Я крыху сам теперь. Ну, тому што ў ангельскай мовы ён гаворыць па-іншаму, і зразумела, што там хуткасць будзе іншая, чым гэта будзе на расійскай, ці там на украінскай, ці на беларускай мове. Тут могуць быць і тут можа быць і так, што субтытры будуць вельмі хуткія. Я перамог. У цябе ногі даўжэйшай. Я табе яшчэ пакажу. Ой, ну і твару Весеміра. А ты чаго чакала? Ты нешта хочаш сказаць, падарэня моя? Я жудасна вінаватая, дядзячка Весемір. Маладая кроў патрабуе справы, я разумею. Але любыя веды важныя не менш мяча. Ты павінна хаця б гуля ад гуля адрозніваць. Па метках, як жа ў пантэры тыгрынай. Узрыкае жывей цэлы нездаровая бледнай. Значыць, ты прачытала раздзел. Але ты ўсё роўна павінен была спытаць, а не... Але ж ты спаў, дзядзя Весемір. Што ж ты адразу не сказала, што ты зрабіла заданне? Не выкарыстоўвай перавагі пры першай магчымасці, але толькі тады, калі гэта дасць найбольшы эфект. Так, дзядзячка Весемір казаў. Ты здольная вучаніца. Не надта паслухмяная, але здольная. Добра, хопіць балбатаць. Геральт у пары са мной, Ламберт з Эскелем, Цыры з лялькай. І зноў! Не пераборвай, бярыся за меч. Ну што, паўтарым асновы ці адразу спарринг? Битва. Доставай меч, Геральт. Выбор. Как побрать цели, отменить выбор? Давай. Ну, вот гэты момент не перакладзены. Хуткі удар, раз, два, три. Вот тебе, у артерыю. Хопіць глупства. Магутные удары. Ухиление. Адпрацоўваем цяпер кулёк. Глядзі, па якім кутом Геральт трымае меч, Цыры. Да чакай ты ўсё, я уже зразумел. Блять, я тебя захуярил. Ах ты, бля. Не, ну ты малайчына, стары. Ух ты, да ты просто зверь. Цыры, давай злазь. Ах, вот же дьявола. Як вернется пассажире полировать усе меньше Каэр Морхена. Ты нашла шлем? Цыры? Будешь чистить усе меньше до апошняга. Что там уже? Что за труп? Весемир.
Що відбувається? О. Пошли глюки. Я долго чекав гэтакай белый волк. Не! Блін, ось такі сни яны пужають. Аж годно. Темерия дорога до Навизиму. Травень. 13 столетие. Ну все в порядку? Кошмар приснился. Об чим? Долго розповідати. Зала п'яшення хутка. Час есть. Ну давай. Життя почалося у покої для гостей у Каймахні. Я грався у балі, а поруч була Рис і Єніфер. Потешно, так? Я там і не було ніколи. Але у сні усе було таке сапраўднае. І вона нечым парила тобі мозги? Ага, ага. Тады ўсё сапраўды не будзе рэальнасць. Мы знойдзем яе. Знойдзем. Мяне не гэта непакоіць. Ты ж бачу яе следы. Яна несецца з злом головы на прамой, не збіраючы дарогі на полях бітваў і па пустошам краях. Кудысьці яна спяшаецца цябе жыць ад нечага. У любым выпадку трэба думаць у яе непрыемнасці. Я б здзівіўся, каб не было непрыемнасцяў. Яна вечна суе свой нос ва ўсялякія сіныя гнёзды. Тут прыдворныя інтрыгі, там чарадзейскія змовы. Не ведаю. Мне неяк здавалася, што калі мы нарэшце зноў сустрэнемся, ўсё будзе больш спакойнае. Хаця б нейкі час. Спакайней? З Єніфер? Марыць не шкодна. Потым я пашоў да Цыры. Мы разам трэніраваліся. Вось былі часы. Маленькая разбойніца. Я трэніраваў дзетак, якія былі хутчэй, мацней, але ні ў кога не было яе характару. Скончылася ўсё не надта добра. Не надта. З'явілася дзікае паляванне. Яна кінулася на Цыры, а я не змог рушыцца. Стаяў як слуп. Гэта толькі сон. У тым і справа, што не толькі. Кожны раз, калі Цыры мне снілася, нешта было не так, нешта яе пагражала. Мы навучылі яе бараніцца, і ад зданняў таксама. Зараз развіднее. Час ехаць. Чакай. Покажи мне лист от Єніфер. Может, ты упустил что-нибудь? Ничего я не упустил. Мы повинны были сустрэцца ў вярбіцах. Только их спалили дашчэнту. Застаецца ісці па яе следах. Так что... Помолчи крыху и дай мне лист. Пахне бэзам и агрэстам. Ты збіраўся яго чытаць, а не нюхаць. Нам трэба сустрэцца. Як мага хутчэй. Вярбіца ля Візімы. Там нам больш рабіць няма чаго. Тут яшчэ подскрыптум. Аднарог па-ранейшаму у мяне. Гэта яна пра што? Удзіла аднарога. Мы выкарыстоўвалі яго пару разоў. У пэўных сітуацыях. Чаго моладзь толькі не прыдумае. Вернемся да справы. Як думаеш, моцна мы ад Єніфер адстаем? На 2-3 дні. След свежы. Толькі вось вядзе ён на гасцінец, а тамака яго, напэўна, уже затапталі. Чакай, чуеш? І що я чуваю? Гулі. О, давайте. Подшварочки. Пачалася спёка. Ну давай.
Хто до мене перший? У чергу, сукины дети, у чергу. Ах ты, бля. Тут, бля, ошалел, что ли, меня кусать? Глухо под швары, круг. Ну, ингредиенты, я так разумею, покуль еще не переклали. Наразумел. Ай, холер себе! Я и забылся, что огонь яшчэ нас, блин, шкоду наносить. Я рассказывал, сустрэў неяк сярдзей, які сцвярджаў, што гэта, маўляў, выключна карысныя істоты. Бо з іх крыві можна варыць эліксіры? Не, таму што яны ядучыя гнілыя целы. Прадухільваюць эпідэмію. А ён ведаў, што вы яны яшчэ жывых жорць. Не, і вельмі праз гэта засмуціўся. Гэта разбурыла ўсю яго тэорыю. Ха-ха. Прышпіў. Дрэнна наших вайна павярнулася. Хто тут наша? Каралеўства на паўночы. Цяпер хутчэй каралевства Радавіда. Ні Тамейра, ні Кейдвейна больш няма. Радавіда кажа, што як толькі выйграе вайну, верне войска на старыя межы. А ты верыш? Трэба нешта верыць, бо жыць не хочацца. Ух, як ле! Ідемо? На допомогу! На допоможите! Ти що, серйозно? Одразу грифон. О, смачно есть. Ну, зараз йому пизда. Блин, ну ты шо, старый ведьмар. Що ж ти даєш так себе шкоду нанести? Ну, все, бля. Теперь загаивать потребно будет. Отлетел? Так. Вылазь. От боги. Я ж ледь не скончыў гэта же як моя кабылка. Гэта калі б пашанцавала. Твоя кабыла памерла адразу, а грифоны любяць памучыць. Ядуць жыўцоў, па кавалачку. Вам трэба думаць, узнагароджанне належыць. Ты нам нічога не вынен. Ты трапіў у бяду, мы табе дапамаглі. А кажу, што ў ведьмароў сэрца няма. Маўляў, яны без платы пальцам не вархнуць. А ще гаворы, быццам мышы з гнілой саломай. Я не паспеў, што там ён казаў. Як там акаслед? Як я і казаў, даходзіць да гасцінца і абрываецца, затаптаны. А вы шукаеце каго? Так, одну жанчыну. Невысокая, доўгія чорныя валасы. Не, але вы што? Тут, у Белом саде, есть корчма, один у окрузе. Проезжные часто там спыняются. Так может, чего и доведаетесь? И вот еще что. Господыня там моя стречная сестра. Скажите, что Брам вас послал, так я на вас прыме. Недрана идея. Так больше там раны треба. Ты что там, он меня ледь трапнул. Але житние горох я выпил. Такие ведаешь ядовни, прямо с кляпа. Так едемо. Ой, блин. Як же не хутка говорить. Тут показаны іншим принадлежанням вам предмети. Заплечня, пулькософівка, проглядіть предмети певного типу. Угу. Не усьо.
Бістріарі яны не пераклалі яшчэ. Медитація. Ну, медитація тут все зрозуміло. Уміння. По умінням у нас бачно тут. Слухай, ну пришпільно. Пришпільно. Так, файно. Поедем, короче, до коршмы. Что? Знімі гэта, пакуль не поздно. Гэта, між іншым, герб тэмерскія лілеі, няхай вісяць. У нас уже не Темерия, дед, а Нильфгард. Да ніколи в житті. Ну, я вирішив все ж таки її зняти. Что? Ведьмары? Я с вылетками не пью. Прошу пробачення за гэтых пінень. Да іншого, аби привыкли. Люди тут нервовые. Мало того, что войски только минули, так и Грифон шнарить. Сострял твоего свояка Брама. Брама? Что за им? Живые. Передай привітання. Пане ведьмаки, езжай пітво за мой рахунок. Чего вы дозволите? Да я лег и пошли. Мы шукаем одну жанчыну. Темные волосы, фиалковые вочы, а пронается только ученые белые. Ехала з Вярбіц. И ведаю, что гэта гусь недарэчна, але пахне бэзом и агрэстом. Не бачила такой. Я бы запомнила. Уже поверьте. Так, и не забудешься. Може, хто інший вам подкаже. А тут приїжджих з усіх боків. Попитайте. Живлено тут у вас? Та був всі шляхи, один родний шукає, інший до фронту біжить далі, і кожному знайти треба випити, ночу теплі провести. Значить, війна вам на руку? Пакуль яно там вядома. Так, але по мне лепш бы свет вернулся. У такі час ніколи не ведаеш, что завтра буде. Ну не свет вернулся, а мир вернулся. Ну, машинный перекладки он такі. Дякую за усё. Допомогши тобі з перевязкой. Успокойся, я ще не зусім ослабел. Тогда попытаюсь про Ньен. Ага, только лепш бы нам меньше уваги притягивать. Ну давайте вы их испытаем. Я шукаю одного человека. А мы спокою шукаем. Отойди, приблуда, покуль у нас пиво в куфлях не скисло. Холера ці діри, як ти почав одразу розмовляти. Ну-ка. Кажи жива. Була тут жанчина, опранутая у чорне і біле. Кажуть, пронеслася така ночі по пёсці. Так летів, що Радобора у канаву спіхнула. Куди поїхала? Не ведаю. З гостиницы дороги во все боки йдуть. Люди! Ведьмак у Мікі розум одобрав!
А у тебя язык отберу, коли не закрышься. Ой, лепей бы ты его послухал. Я шукаю жанчыну. Ага, як і ўсё. Не як усе. Гэта пахне бэзам і агрэстам. Апранаецца ў чорнае і белае. 2 шнапсы. Ха, гэта палепшыць табе настрой. Настрой у меня паднімецца, калі я яе знойду. Ты ж когда выглядаеш. А гэта толькі кропелька для настроя. Яшчэ ніхто не памёр ад маленькай кропелькі шнапсіка. Давай лепш да справа. Ты яе бачыў? Йеннифер Звегенберга. Я не казал, як яе клічуць. Але добра я пісаў, і ў меня так. Калі я хачу раз, што пачую, дык ніколі не забываю. Хто ты? Паршывы валацуга. Гюнтер Абадзім. Да вашых паслуг. Валацуга, гэта зараз прафесія? Калісь я гандляваў люстэркамі. Таму вясёлая гаворка хрысціла меня таксама спадара люстэрка і шкляны чалавек. Ты бачыў Йеннифер? Прабач, але я проста павязаны спытаць. Абавязаны спытаць. Гаворка ідзе пра каханне. О, нічога сябе. Не твоя гэта справа. О, так. Валацуга не заслужыў, каб перад ім давалі справаздачу. Распавядаеш, што ведаеш. Пакуль ты не з'явіўся, мне ў галаву не прыходзіў, што гэта Йеннифер. Хто бы мог подумаць? Да справы. Разведчык Ньюгарскага гарнізона. Я яе бачыў. Дзе? У іх таборах. Яно ўварвалася тут сярод ночы. Чорнае, белае, агрэсты. Так, я ведаю. Нагарлапаніла камандзіра гарнізона і панеслася далей. Куды? Я не ўсяведны. Пытаю ў гарнізоне. Дзякуй. Мы, людзі гасцінца, павінны трымацца разам. Можа, калі-небудзь я апынусь у бядзе, і ты мяне дапаможаш. Блин, куды ён знік? Ау. Ну што, выпіў? Ага. Ну дык тады съёбывай. Нам тут таких не патрэбна. Я вам нічога не зрабіў. Супакойся. Праўда, нічога не зрабіў. Уже шар лезе, пиздарванец. Бери его. Бля, не отрымался. На-на. Ова. Хук, браво. Приятно было познакомиться. А ты шо? Ты все. Нормалево. Так, там ой, плотка, блин. Не перешкоджай. Так. Ён казав нам потрібно йти до гарнізону. Так, чекайте. Короче, я это читать себе не буду, я просто возьму это себе. Ага. На высшейшей якости тут все выглядает. Блин, пришпильно. А, не холера себе, тут место силы. И привет еще. Пойди сюда. Ах ты, ух ты, бля. Добре, я зрозумів. Ірден, на допомогу. Нормальово. Вы заробили балл меню. Мод знака Акси повеличена.
Мразоты чорные. Насамрэч, у меня вялікае жаданне іх тут усіх перабіць. Але, на жаль, гульня гэта мне не дазволіць. Пры гэтым у них узровень тут будзе на галаву вышэй майго. Гэта военный табор. Мясцовым уваход толькі па дазволу камандзіра гарнізона. Я падобны на тутэйшага. Ты падобны да таго, хто шукае непрыемнасцяў. Наадварот, я ад іх пазбаўляю. Я вядзьмар. Вядьмар? Капітан Петр Старк Гвінлеве зараз у вежы. За брамамі направа. Трэба меркаваць, у капітана ёсць да мяне справы. Гэта армія, Норглін. Тут не пытаюць. У вежу. Пайшоў. Добры. Можа, нават не трэба загадваць. Могу і сам пайсці. Паглядзі на мае рукі. Наглядзі. Мазалі, бачыш, якое табе ваша праваходительство, селянін я. Так і давай гаварыць як мужик з мужиком. 40 карцоў. Было і больш, толькі нашы, гэта значыць, тэмерцы ўсё забралі, дайце 30, ужо добра. Ну, па руках, хутка чакае транспарт. Дзякуй, пакорліва дзякую. Акрамя старасці я выклікаў толькі каваля Вілі. Краснолюда. У логіцы табе не адмовіць. Геральт з Рівії, вядьмар. Ватгер, зразумела, чаму я не чуў крокаў. Чаго трэба? Єнніфер з Беннігберга. Куды яна паехала? Гэта вайсковая таямніца. Ты яшчэ не выставіў мяне за дзверы, не паклікаў варту. У нас жа у цябе ёсць прапанова. Тут у наваколлях завёўся грыфон. Забі его. Тады паглядзім, што можна зрабіць. Чаму для цябе такі важны гэты грыфон? Бо для мяне важны людзі. Гэтая пашвара ж забіла 9. У тым ліку некалькіх жаўнераў. Каб яго злавіць, мне давялося вывесці на паляванне ўвесь гарнізон, прачасаць лес, рэалізаваць аблаву. А гэта немагчыма. Не хочаш марочыцца? Не хачу рызыкаваць. Я не могу раскидываться силами. Тэмерскія войскі разбітыя, але людзі толькі чакаюць, каб узяцца за зброю. Так што наконт грыфона я могу сядзець склаўшы рукі ці наняць майстра. Згода. Але перш чым я пачну, некалькі пытанняў. Ты ведаеш, дзе ў грыфона кубло? Спачатку он трымаўся каля лісійнага бора. Я паслаў туды патруль 5 маладых хлопцаў. Праз 2 дні іх знайшоў паляўнічы. Я бы іх не пазнаў, каб не бляхі. З тых часоў грыфон нападае абы-дзве. У вёсцы, на палях, на гасцінцы. Значыць, ён кінуў логава. Прыйдзецца ставіць пастку. Мяркуючы па тым тоне, гэта будзе няпроста. Для прынады мне патрэбна адна траўка. Крушына. Грыфон пачуе яе пах за 10 міль. Крушына? Упершыню чую, але я яшчэ не занадта добра кажу на ўсеагульным. Напэўна, спачатку бы вывучыў асноўную выразу «рукі вверх», «уздзернуць». Не, спачатку былі прымаўкі, напрыклад, «не гуляй з агнём». Заверні да Таміры. Гэта зерніца. Жыве на ростанях. Яна дапаможа табе. Тамір і мыслаў. Дзякуй. Удалого палявання. Тож, ну, прынамсі, зразумела, што нам патрэбна шукаць і каго шукаць. Гэта цэлы, рытуал патрэбна будзе зрабіць, як я памятаю, каб падрыхтаваць гэтую паску. Файна, хлопцы, давайте тады будзем на гэтых першых кроках будзем сканчаць. Я паступова буду выкидывать сюды, значыцца, праходжанне вядзьмара. Ну і зразумела, з перакладам. Пераклад сам я сюды выкіну ўжо, ну, калі ён будзе больш-менш прыдатным для таго, каб яго выкарыстоўваць. Прынамсі, каб усе там дыялогі былі, усе назвы былі і так далей.
Дякую вялікі за прагляд, хлопцы. Цісіце падабайкі, каментуйце і абавязкова не забывайце наконт колокольчикаў. Да новых сустрэч.